Лес сцяжынак злева, справа, на палянах у бары заблішчалі ўраз аб'явы: «Запрашаем, жыхары!» А ніжэй драбней, выразна, чорнай фарбай крыху збоку: «Суд адбудзецца адказны над зладзейкаю сарокай». Весці суд згадзіўся філін. У адвакаты пойдзе лось. За працэсам сачыць пільна будзе страус, важны госць. Запрашаем тых, хто ў лесе гадаваўся ці жыве. Мы не супраць нават прэсы, не хаваемся ў траве. Заўтра звер і птушка кожна, і слімак павінны там свае крыўды, калі можна, расказаць лясным сябрам. Пацярпелых прыйшло многа, ажно лес пачаў трашчаць. Філін бухнуў: «Ну дык з Богам, будзем суд распачынаць. Запрашаю ўсіх, угу, калі ласка, жыхары, сядзьце, і каб не гугу». Заяц першым гавары: «Што казаць? Я нёс капусту, трэба мне сям'ю карміць. А яна, каб жыць ёй пуста, на мяне як закрычыць: Што ўкраў, сусед галуба, праўду мне хутчэй кажы, бо як лясну цябе дзюбай, стой на месцы, не дрыжы. Я спалохаўся, ды ходу, кінуў смачны той качан. Яна ўслед: Не меў каб моды красці, шэры хуліган. Ну даволі, — цыкнуў філін і паправіў акуляры. — Жук рагаты чорна-сіні, будзеш ты другім, да пары. А табе вось чым, сарока, што сядзіць вонь на суку і міргае чорным вокам, чым нашкодзіла жуку?» «Поўз я па траве шаўковай, дзеткам нёс нектар ласунак. А яна быццам падковаю спіну дзюбай мне як суне. Каменем упаў ад болю, свой ласуначак згубіў. Памаглі мне, праўда, пчолы, мёду крыху іх набыў». «Ну даволі, праўда, коле вока, ты, зязюля, ўжо кажы». «Надакучыла сарока, усё ёй дай ці пакажы. У мяне забрала яйкі, абяцала, прынясу. Абдурыла, як і зайку, як жука, што нес расу». «Ну даволі, дзе тут вожык? Доўга нам яго чакаць?» «Нёс грыбных я многа ножак, насушыць хацеў, схаваць. А яна: З якога боку ты мае грыбы нясеш? Гаспадар тут я, сарока, не тваё ўсё тут, хоць рэж. Скінуў я на мох бухматы свой набытак, карані і ні з чым пайшоў да хаты, ад яе Бог барані». Хто яшчэ супраць сарокі? Што вы толькі пра тугу? Нам даволі гэтых склокаў, скончым спрэчкі ўсе. Угу. Не яшчэ і па закону, каб яго не парушаць. З дуба каркнула варона: «Слова трэба ласю даць. Калі ласка, ягамосць, пачынайце вы прамову». «Добра, — стукнуў рогам лось, — за сароку скажу слова. Заяц, што застаўся з дуляй, ён не з лугу нёс качан. Памаўчы і ты, зязюля, ўсё жыццё твоё падман. Ты свае заўсёды яйкі ў потайкі другім кладзеш. Не расказвай нам тут байкі, табе слухаць — напляцеш». А навошта жук рагаты шапацеў у той траве, поўзаў біля сваёй хаты, там збіраў расу ятве? «Хопіць, хопіць, што ён кажа, — зашумелі ўсе навокал. — Зараз лось яшчэ дакажа, што анён у нас сарока. Ён за грошы без разбору будзе ўсіх абараняць. Дайце слова пракурору, колькі будзе ён маўчаць?» Пракурор мядзведзь, разважны, мы яго не ўспаміналі. Выйшаў на паляну важны, тут сароку выкрывалі. Працаваць яна не хоча, злодзей, як не гавары. Цэлы дзень адно стракоча, сплёткі носіць па бары. Хай жа суд наш вырашае, што з ёй хціваю рабіць. Ён на гэта права мае, для таго суд, каб судзіць. Я за тое, каб сароку справядліва пакараць, і яе каб ні навокал лес кармілец не пушчаць. Не парушыць каб законну перад тым, як пакараць, — зноў умяшалася варона. — Слова трэба падсуднай даць. У адказ з сасны высокай, з верхавіны аж да неба. Адгукнулася сарока. Слова тое, мне не трэба. Малаточкам стукнуў філін. Ціха, слухайце аб'яву. Суд чаноўны вас пакіне, абмяркуе гэту справу. Філін, вепр, камар і конік зніклі аж на 3 гадзіны. Аб'явілі потым: «Сёння наш прысуд будзе адзіны. У лесе больш не жыць сароцы. Хто ўбачыць яе, гнаць. Хай жыве цяпер, дзе хоча, раз не ўмее сябраваць». З таго часу усе сарокі амаль у лесе не жывуць. Каля вёсак недалёка яны гнёзды сабе ўюць.